Филадельфия, Пенсильвания. Ну что ты телися? Я просто... Я ніколи не говорю з імі. Яна не кусается. Коли не попросить. Ці дощ хутчэй скончыцца. Не скончыцца. Сказала я надто малий. Бля. Мяркую, брат не так усё патлумачыў. Разумею, просьба дзіўная, але ясачка, неяк адзін мужик захацеў паглядзець, як я лімоню сябе ягоным пратэзам. Дзіўная просьба моя спецыяльнасць. І яны каштуюць грошай. Воу, і хто щасливчик? Так, правіла, бляха, адно. Далі Бог, Дебора, не бузуй. Скажи дякуй, що забяспечваю новымі ручнікамі. З гатэля Мэйсі. Не з матэля, з гатэля. Ведаеш што, я біся ты колам. Сам я біся. Заселімся, я адразу ўключу батарэю. Потым душ, потым HBO. Хачу панюхаць мыла. Ты стромны. Гэй, глядзі. Абасрацца. Мы ў навінах. Па-твойму, нас цяпер пазнаюць? Нават прастытутка? Не, ўсё нармуль. Гэта калечныя школьныя фоткі. Дзеткі, ўсё гатова. Яшчэ я аказваю шмат іншых неэратычных паслуг. Трава, пірацкія DVD-хі, а яшчэ я натарыус. Добренька. Не рабіце таго, чаго не зрабіла б я. Уэйн. Агучана студыяй Гаварун Бай. Раздзел 3. Праўду матку прама ў вочы. Броктон, Масачусетс. Такія ж вучні ёсць паўсюль. З якімі ніхто не гаворыць. Але калі з табой загаворыць Уэйн, табе пізда. Гэй, словы падбірай. Ніколі не еў прыборамі жывёліна. Неяк ён засадзіў хлопцу ў руку аловак другой цвёрдасці. Ён жыўцом спаліў бацьку, чулі? Ён падпаліў яго. Аднойчы на ўроку ён з'еў жабу. І гэта была не біялогія, а англійская. Не лыжкай, не відэльцам. Ні разу не еў гародніны, але неяк пырнуў вучня морквінай. Даў люлей майму бацьку. Не, мой баця гандон, але святу капцы. Так, раскажы нам пра вашыя нелады з Уэйнам. Малады чалавек. Кажу вам, ён не загаворыць, ад таго ён і слова не вымавіў. А навошта гэта ўсё? Уэйну скажа, што я яго здаў? Ніхто нічога Уэйну не скажа. Абяцаю. Мы не записваем. Ведаеце, што ён зробіць, калі дазнаецца? Памятаеце, што стала з Джоі Сісліяна? Хто такі Джоі Сісліяна? Менавіта! Што гэта? Здымаю для інсты. Уэйн найлепшы. Залатое сэрца мухі не пакрыўдзіць. Можаш казаць праўду. Гэта і ёсць праўда. Вітаю, Уэйн. Братка, Господня воля, ды здрысне ты ўжо адселя. Так, містер Хайкс, у нас пара пытанняў. Яны не мае. Вы пра што? Мяне прымусілі іх прадаць. Слухайце, трэба часопісы. Ці грошы у мяне ёсць. Якія такія часопісы? Которые з цыцкамі? Чакайце, Орландо, мы хочам спытаць цябе. Тыя самурайскія мячы мне падкінулі ў шафку.
давайте вы сперша. Орландо, мы прийшли попытать на конт Уэйна Маккаллоуа. Оу! Вока тобі Уэйн подбил. Что? Вы про гэта? Фінгал у меня аккурат тому, что Уэйн пропал. То бок, мы не ходим тим разом по кінах. Але Уэйн, братан, што б там ни было, ён не вінаваты. Ты ведаеш, што ён спаліў сваю хату разам з бацькам, напаў на мужчыну ягоных сыноў, адкусіў яму нос і звёз ягоную дачку. Я не ведаў. Слухайте, у гэтай школе поўна адбітых і іншых мудакоў. Тут для ўсіх нас небяспечна. Металадэтэктары даўно не працуюць. Дзеці прагульваюць урокі, бо ім тут страшна. Ну не падфарціла Уэйну. Я ж не буду закопваць яго. А зараз мне трэба патрапіць на урок, бо без Уэйна ў школе адкрылі сезон палявання на Орландо. Можна ісці? У мяне абмежаваныя рэсурсы, і я раблю ўсё магчымае, каб абараніць вучняў. Ягоны бацька захварэў на працы. Рак? Так. Сяржант таксама сутыкаўся з ракам. Нічога страшнага, выявілася, то быў не рак. Амаль рак. Я амаль адчуў яго. Цэлых некалькі гадзін. Гэй, з Уэйнам усё будзе добра. Ведаю, вы любіце гэтага хлопца. Уэйн ні пры чым. У маёй сям'і сёння гора. Раніцай памёр Аргус. Моя аўчарка. Добры быў сабака, адданы. Ён ненавідзеў гуляць, і гэта цудоўна, бо я таксама не люблю гуляць. Навошта тыя гадаванцы? Усе мае суседзі ходзяць з пакетам і чакаюць, пакуль тыя пасераць. Не дзякуй. Можа, з вадой было нешта не тое. Я ўсё мяняў і мяняў яму ежу. Вы пра што? Гэта мой чацвёрты сабака за 2 гады. Аргус. Артэміс. Амадэй. Абрыкос. Вы з тых, хто называе сваіх сабакаў на адну і тую ж літару? Гэта ўсё, што ты вынес з гісторыі? Якой халеры са мной не тое? 4 сабакі захварэлі і раптам упалі мёртвыя. Божа, блядь, што за насланнё? Спачуваю вашай страце. Можа, вы проста кепскі гаспадар? You've been crying, your face is a mess. Come in, baby, you can dry the tears of my... Мотель отстойный. Вода у душы смярдзіць, ад бялізны нясе скляпеннем, хоць ручнік мякенькі. Падымайся, пайшлі паплаваем. Нам нельга выходзіць. Трэба ехаць далей у Фларыду, шукаць татаву тачку. Ды ладно, гэта ж тыпу першы сонечны дзень за год. Я заслужыла загар, а то я белая, як малако. Ты ж бачыла фоткі ў газетах, мы тыпу ў розшуку. Расслабся, мы ж не нейкія там Бонні і Клайд. Я паплаваю ў гэтым бікіні сёння ж. Не хочаш ісці, ну і хуй на не. А маё бікіні заляжалася. Вода брудная. Гляньте, англійскі прынц. Не чуў пра гразевыя ванны? Не? Не лезь. Ды жартую я. Які дэбіл туды палезе? Гаўна мотель нумар 2. Ты ўзяў? Ага, нясу. Так, тут не паябейся. Як яно? А як у самога? Едзем на вакацыі ў Дайтону і па дарозе заязджаем ва ўсе гаўняцкія матэлі. Яшчэ тая дзіра.
Ведаеце, як палепшыць гаўняцкі матэль? Набрацца ў гаўно. Мы накаламуцілі пойла. Вы з намі? Ды нясу я, нясу. Круто. Ладно. They telling people it's 10 of me. Well, I guess I got the remedy. The crossover's amazing, but jump shot too. Tell me, who do it better? Shut your hole. Тримай. Директор Кол, треба поговорити. Орландо, якого ввалі адселя. Пробачте, ви вже скончили справи? Ні, я не... Я просто сяджу тут, у прибиральні, і дихаєте гэтым мерзотным паветрам. Гэта службовая прибиральня, якога хера ты тут? Маю ключ ад службовай прибиральні, оно аддаў. Гэтае месца маё, гэта мой адзіны закуток, і ён свяшчэнны. Я наконт Уэйна. У такім выпадку адкасніся адгэтуль. Ён і без таго мне нерваў парваў. Хопіць, трэба дапамагчы яму. Слухай, я ведаю, што без ахоўніка табе цяпер херавата. Дык можа не трэба было рабіць такое, каб спатрэбіўся ахоўнік. Але ён сур'ёзна ў бядзе, праўда? Глядзіце. Гэтыя аўтыркі паехалі за ім. Яны з бітамі. Можа, у бейсбол гуляюць. Гляньце, што напісалі. Едзем у Фларыду, каб ёбнуць сранага Уэйна. Яны едуць за ім з бітамі. Трэба дапамагчы. Ведаеш, колькі разоў я спрабаваў? Колькі разоў думаў. Мае словы так і дайшлі да Уэйна, і цяпер ён памяняе сваё жыццё. А ён тут жа ўсё забывае і ідзе выбіваць вучням зубы кулакамі ці трубой. Хопіць з мяне, Орландо, хопіць. Фларыда не так далёка. Можам паехаць разам. Ён слухае толькі вас. Паехаць разам. Сур'ёзна? Уэйн так казаў? Не зусім. Але я дапёр. Дапёр, ёлы-палы. Так, Орландо, нікуды я не паеду са сваім 16-гадовым вучнем. Не ведаю, ці чытаеш ты газеты, але такое ў нас не прынята. І што вы прапаноўваеце? Вакацыі праз 2 дні. У вас ні жонкі, ні дзяцей, ні дзяўчыны, а цяпер і сабакі. Усе ведаюць. Не крыўдуйце, але у вас ніхера няма. За словамі сачы. У мяне дахера чаго. У мяне нешта ёсць, містер Дзедусёвед, нешта нехерова важнае. Дабіраеш? Ага. Што ў вас ёсць? У мяне ёсць прамова, якую я прачытаю іншым дырэктарам на канферэнцыі па лідарстве. Што гучыць тупа, бо гэта тупа і ёсць. Карацей, я на пару дзён з'езджу ў Шарлат, а тут хай копы разрульваюць. Дык Паўночная Караліна па дарозе ў Фларыду? Геаграфію вучыў. Твой братан Уэйн можа пра сябе паклапаціцца. А я нават сабаку дагледзець не магу. Ён скраў ключы ад прыбіральні. Што з табой? Будзе весела. Нам лепей там не сядзець, могуць пазнаць. Па тых фатаграфіях? На іх мы зусім іншыя. Фотка такая старая, я на яе дзіця горкае. Чаму ты не хочаш тут пасядзець? У нас тут папкорн, тваё HBO. Маё HBO? Нашы твары ва ўсіх газетах. Мы ж не можам свяціцца перад усімі. Праблема вырашаная. Значыць так, прыдумаем сабе легенду, прыкінемся іншымі людзьмі. Толькі лепей, чым учора ўвечары. Ты ўмееш хлусіць, а я не. Хлусіць проста, а ты лупіш праўду прямо ў вочы. Давай крыху па-іншаму. Выберы героя з фільма, які ты глядзеў, або з кнігі, якую чытаў. Вазьмі іхнюю гісторыю і расказвай як сваю. Ну дык успомніў якога-небудзь героя? Конан. О'Брайен? Не, варвар. У Конана хоць прозвішча было? Не, просто Конан. Нельга заваліць на вечарыну і сказаць: «Йо, пацантрэ, я Конан варвар!» А, по-моему, круто. Ведаю, ты не часта гэта чуеш, але ты зашмат думаеш. Цымус у тым, каб прыдумаць вялізную, смачную хлусню. Тыпу такую, каб убіць яму бошкі. А потым дадаць да яе трошкі дзікага гаўняца, дэталяў. Ну, там нічога канкрэтнага такога, чаго ніхто ніколі не прыдумае. Паспрабуеш? Хутчэй не. Я Анджэліка, а гэта... Джон. Джон...
Уэйн. Джон Уэйн. Так, наши бацькі любілі вэстэрны. Яны ў Філадельфіі на канферэнцыі. Ведаеце, такія шарыкі іх ужыўляюць у артэрыі, каб прадухіліць інфаркты. Яны іх прадаюць дактарам. Іх робяць дзве кампаніі-канкурэнты. Нашы бацькі працуюць на абедзве. І канкуруюць адно з адным. У майго таты быў інфаркт. Дык, ты бухаеш з намі, Джон Уэйн? Джон Уэйн! Значыць, я вас правільна зразумеў. Вы, апякунка гэтага хлопчыка, дазваляеце мне, якога бачыце ўпершыню, які не расціў дзяцей, звесці вашага ўнука праз кучу штатаў за сотні міль на драндулеце Таўрусе, каб знайсці ягонага сябра, які можа быць злачынец. Колькі грошай вам трэба на ежу? Клёвыя цыцкі! Дэл, Мы тады пераапранаемся назад? не, мусіце хадзіць так усю гульню. Мудак. Гэта маё пекла. Не па мне гульня. Райан, хера было есці грыбы. А ты ўзяў і з'еў. Можа, пойдзем? Гульня ў разгары, бро. Супакойся, Джон Уэйн, чаго ты? Хто наступны? Анджеліка. Бясспрэчна, Анджеліка. Ладно. Прызнанне ці жаданне? Ну, я хачу застацца ў бікіні, таму... Бо... Прызнанне. Добренька. Самае вар'яцкае месца, дзе ў цябе быў секс. Вар'яцкае? Боженька, дайце трошки падумаць. Вар'яцкае. Ладно. Коўзанка. Летась, улетку. У нас дома не было кандыцыянера, была спёка, і я хадзіла туды пачытаць. А хлопец Джиммі Де Пітра падпрацоўваў там чысцільшчыкам лёду. Ведаеце, на камбайне, вялікім такім. Забаўна, ён хоць і быў старэйшы за мяне на 2 гады, але за коламі той машыны выглядаў горкім дзіцёнкам. Карацей, лядовы камбайн вар'яцкае месца для сексу. Кранты! Уклала ты нас у прызнанні ці жаданні. Ладно, скажы секс з лядком. Секс з лядком. Боб! Гай, Томі! Сёння гуляюць Бруінс. Мабыць, зноў іх рачком паставяць. Так, мабыць. Мы можам пагаварыць? Я прапанаваў вам што-небудзь, але госць у мяне рэдка. Ёсць вада і банан. Цур мне банан? Джей. Так, з Уэйнам усё добра? Я раскрыў справу аб вашых сабаках. Што? Днём я сабраў зачэпкі. Парыўся ў справаздачах ветэрынара і даў сепатрышы з крыміналістыкі. Праглядзеў скаргі ад вашых суседзяў. Знайшоў медыцынскія справаздачы. Я дапамагаў. Дапамагаў. Карацей, сабак вы не забівалі. Іх забіў ваш сусед. Іх атруцілі антыдэпрэсантамі, моцнымі. Ён меў на іх рэцэпты. Але перад спыненнем сэрца яны былі вельмі шчаслівыя. Радаваліся? Мы пакуль не вызначылі матыў, ёсць пара здагадак. Ваш сусед не любіць вас, не любіць сабак, або ён проста гнілое чмо. Або ён не піў таблеткі, бо труціў імі вашых сабак. Значыць, гэта не я. Я іх не забіваў.
Ябаный Боб Эндрус, я ведаў. Один раз мой собака насрав яму на газон. Один собака, 4 собаки тому. Была зима, а я простудился. Собака вышел на вулицу, я хотел прибрать, але забыл. Педрила! Мяркую, што педрылам вы хацелі назваць свайго іншага суседа. Пола Тейлора. Пола Тейлора? А гэтаму ябану, што я, блядь, зрабіў? Я слухаю ягоную пиздёж пра ягоных ябаных бруньзаў кожны, сука, дзень, а ён забівае маіх сабак. Ну, калі вы цяпер усё гэта пераварылі, я хацеў бы перайсці да сур'ёзнай справы. Апошні раз кажу, сядь у трэйлер і не выёбвайся. Ты сказаў, што ад грыбоў мне будзе весела! Круто, а то! Ну што, Джон Уэйн, сядзіш, маўчыш, а тваёй чаргі яшчэ не было. Не, не было. Мяркую, абярэш жаданне. А па праўдзе, ты засцыш, варта будзе толькі прызнанне. Ясна, братку. Самая дзікая хтонь, што з табой здарылася. Слухайте, думаю... Пару гадоў таму я зламаў брату магнітафон. О! Я нічога не сказаў, каб не бясіць яго, але ён усё зразумеў. Ён пачаў біць мяне, калі я спаў. Ён старэйшы на 5 гадоў, таму было балюча. Бацька быў на працы, таму ніхто не мог яго спыніць. Штораз, калі брат бачыў дома зламаны магнітафон, ён усё злаваўся і збіваў мяне ў горкі яблык. Аднойчы мне гэта ўсё дадзела, я ўзяў кайданкі, што знайшоў, прыкаваў яго да ложка, пакуль ён спаў. Заехаў яму некалькі разоў і даламаў ягоны магнітафон. Але кайданкі не вытрымалі. Карацей, ён спусціў мяне са сходаў і трухануў, як падумаў, што забіў. Калі я не падняўся, ён выклікаў хуткую. Лекар сказаў, што гэта нейкі цуд, бо я 2 хвіліны быў мёртвы, але я гэтага не заўважыў. Відаць, быў мёртвы. Бля, хрень. Пиздёж і прапаганда, такое ў прынцыпе немагчыма. Адстань ад яго, гэта гульня. Так, прызнанне або жаданне, не пиздёж або жаданне, ён пиздіць. Ён быў добрым хлопчыкам? Так, ён быў добрым. Разумнейшы, чым здаецца. Калі наробіць якіх дзялоў, то даводзілася выпраўляць. Але гэта тычыцца кожнага з іх. Я буду сумаваць. Думаеце, ён не вернецца? Вернецца адкуль? Так, мы ж гаворым аб Уэйне, так? Я гаварыў аб Аргусе, сваім сабаку. Я сёння шмат даведаўся пра хлопца. І шмат у што цяжка паверыць. Я хачу ведаць, у што можна верыць. Не буду хлусіць, большасць гісторый праўда. Ведаеце, калі будзеце расследаваць толькі па сваіх файлах і допытах людзей з усяго горада, то можаце адразу ехаць і садзіць яго за краты. Бляха, я разоў 20 мог яго выгнаць. Але вось што я скажу. У хлопца не было шансаў. Манетка заўжды падала яму не тым бокам. Я намагаўся ўбіць яму ў голову нешта важнае, але пакуль ад яго не адкаснуцца ці не здарыцца нешта добрае. Не знаю. Свет жорсткі. Ябаная праўда. Ды колькі адпускоў ты там накапіў? Ну пачнёмце як? Уэйн. Слухай сестрэлу, не дай сябе забіць. Прызнанне або жаданне. Лады. Жаданне і што? Слабо сесці на дзеўскі ровар, уламіцца ў нумар наверсе і скокнуць на ім праз акно ў басейн. Што, я табе ебанат?
Що ти там про мене казав? Засциш? Нахер пошли, тут любы засцыть! Я не дебилоид! И что ты там спиздел, не значит, что я нечто мушу, а табе и поготов ничего не мушу, ясен? И засунь свою пиздеж себе в сраку, пиздобол! Не трэба, ён бухі. Джон Уэйн такі сур'ёзны. Калі птах не быў прытыркам. Так. А гэтага як клічуць? Не думаю, што ў яго ёсць мянушка. Сабакі з групы рызыкі звычайна не затрымліваюцца. Здароў, сяброк. Можа вам паказаць іншых сабак, а то гэты зусім дзіклівы. Ён кусаецца, не любіць чужых, небяспечны для дзяцей, мяне таксама не любіць. Папраўдзе, яго мусяць хутка ўсыпіць. Ты верыш у другія шансы, хлопча? Ну што, гуляем на плескача? Так. Дык што, вашы бацькі накасілі бабла на шарыках? Вы ўвогуле адкуль? Скажи братэлу, што ён паганы сцыкун. Якога хуя? Ябаны Джон. Уэйн! По-моему, я обосрался. Гей! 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 Я копов выкликаю! Стойте, где стоите? Валим! Бляха! Боже! І так, по-твоему, залягаюсь на дно? Сука, валим, валим! Валим! Уэйн, прыгніся! А ну стоять! Иди сюда! Треба забрать речі. З трейлера по одним. Хто яще? Живо пайшлі! Ты ж зразумеў, што я ўсё выдумала? Пра лядовы камбайн, так? Ладно. І... Увогуле, хоць гэта і не твая справа. Ладно, піць у вашым узросце ўжо можна. І хоць гэта і не мая справа, але бля, твой брат сапраўдны ўрод. Паверыць не магу. Чакай! Ты схлусіў, сучын ты сын! Паглядзіце на яго! Ага. Толькі пра магнітафон. Гэта я выдумаў. Тады чаму твой брат пастаянна цябе біў? Не ведаю. Ён проста быў такі. Пасля мы не бачыліся. Тата добра наваляў яму, калі ўбачыў, як ён мяне адмяцеліў. Ён сышоў ноччу. Потым сябра сказаў, што ён пайшоў у марпехі. Але я зрабіў гэта. 1-0 на маю карысць. Так. Так, на тваю. Калі трэйлер абшукаем, то нічога не знойдзем. Трэба ісці. Вунь ён! Ты пра яго? Той хлопец. Стаять! Стаять! Гей, я дапамагу, сюды! Не бачу. Бягу за імі. Поліція! Выбеглю в окно, думаю, подозраваны кіруе на поўнач. Подгані машину на той бок. Я лячу. Выязджай.
Газу! Яна дакладна сцала сюды. Пол! Кто там? До тебе гость. Познайомся з Уэйном. Орландо, гэта дырэктар Коул. Выходзь з дому о 6:00. Мы едем у Флориду. Орландо, скажи бабулі, мне трэба $300. Не-не-не-не-не-не-не-не-не. Что такое? Яна скрала грошы. Шмара. Трэба ехаць. Блять! Акала, Флорида. Looking kinda lonely, girl. Would you like someone new to talk to? Oh yeah, alright. I'm feeling kinda lonely too, if you don't mind. Can I sit down here beside you? Oh yeah. Ябучие туристи. If I seem to come on too strong, I hope that you will understand. I say these things Часто заваливаю до твоей мамки. lonely as I am, and if you'd mind sharing the night together, Ну что, с гульнем? sharing the night together, Узъебем их нахер. sharing the night. We could bring in the morning, Давай узъебем их, Реджи! and if tomorrow finds us together right here, the way we are, would you mind Выблядки! sharing the night? А, сука, уёбки! Съебали! Sharing the night together, Нахуй! yeah. Let's start sharing the night together. Сука! Выблядки! Уэйн. У наступных серыях прастытутка нас абакрала. Трэба грошы знайсці, мо на працу уладкавацца. І што вам той Уэйн? Прачуванне мы знойдзем яго. Яе! Мама навучыла, як выжываць. Ты ж не будзеш красці. Міс! Міс! Ну як там, твоя праца? Усе нейкія злыя і шэф мяне ненавідзіць. Што яны з імі робяць? Блядь! Ён, відаць, забыў, што ў нас заўтра днюха. Бясплатныя аладкі! Ахуенныя аладкі! Надзерам яму сраку! Надзерам сраку, блядь! Серыял агучаны студыяй Гаварун Бай. Шчыра дзякуем Аляксандру Трушу, Івану, Сергею Доўнару, Воўчыку Лазарчыку, Кобазеву, Іне Кусь, Яўгену Барановскаму і ўсім фундатарам беларускага Уэйна.